Добрый день. Сёння 19 траўня і мы пачынаем агляд навіну на Аршаншчыне за мінулы тыдзень. Незвычайную для нашых шыротаў з'яву маглі назіраць аршанцы, свяцілася неба. У Шклоўскім раёне людзі ставяць рэкорды па сельскагаспадарчых крадзяжах. Суды пакаралі аршанскія прадпрыемствы за завышэнне цэнаў і за іх заніжэнне. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Пры канцы мінулага тыдня і ў пачатку гэтага аршанцы маглі назіраць паўночнае ззянне. Гэта рэдкая з'ява для Беларусі, нездарма яно называецца паўночным. Звычайна яго можна назіраць у больш паўночных шыротах, але на мінулым тыдні на сонцы адбыліся вельмі моцныя ўспышкі, якія выклікалі магнітныя буры на зямлі і сталі прычынай таго, што неба над Воршай засвяцілася і афарбавалася. Хаця навукоўцы папярэджвалі, што такая моцная магнітная бура можа прывесці да вываду з ладу электратэхнікі, здаецца, абышлося без сур'ёзных надзвычайных здарэнняў. Затое на памяць ад сонечных успышак застануцца цудоўныя фотаздымкі. Пачатак сельскагаспадарчага сезону традыцыйна распачынае і сезон сельскагаспадарчых крадзяжоў. На гэтым тыдні ў зводках міліцыі двойчы ўзгадваўся суседні Шклоўскі раён. І абодва разы гэта былі крадзяжы. У першым выпадку на мясцовай птушкафабрыцы заўважылі недахоп куранят. Прычым недахоп гэты быў сістэматычны. Аказалася, што кураняты знікалі не самі па сабе, а па волі інжынера гэтай самай птушкафабрыкі. Ён меў доступ да інкубатару і часам краў адтуль нованароджаных куранят. Аднасутачных куранят ён прадаваў у прыватную гаспадарку ў Гомельскай вобласці. Агулам інжынер прадаў звыш 18 тысяч куранятаў. З улікам такіх вялікіх аб'ёмаў на мужчыну завялі крымінальную справу. У другім выпадку на гарачым трапіўся 41-гадовы майстар іншага прадпрыемства Шклоўскага раёну. Затрымалі яго супрацоўнікі ДАІ, калі мужчына перавозіў на ўласным транспарце карбаміднае ўгнаенне. Аказалася, гэта была не першая ягоная спроба вынесці мяхі дабра. Цэлы тыдзень у працоўны час майстар стараўся на ўласным аўто вазіць тавар для знаёмага фермера. У выніку да затрымання ён паспеў перавезці амаль тонну ўгнаенняў, лічыць следства. На жаль, Шклоўскі раён адзначыўся яшчэ і адной трагедыяй. У аўторак 14 траўня пад вечар 71-гадовы кіроўца на легкавым аўтамабілі наехаў на 54-гадовага раварыста. Той загінуў на месцы. Асаблівасць аварыі ў тым, што і адзін і другі ўдзельнік аварыі ехалі насустрач, і дзіўна, што не здолелі заўважыць адзін аднаго і прадухіліць аварыю. Не толькі ў Шклоўскім раёне сустракаюцца праблемы закону і сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. На гэтым тыдні стала вядома пра дзве судовыя справы, да якіх маюць дачыненне прадпрыемствы Аршанскага раёна. Так, прадпрыемства Радуньскае, якое месціцца ў Забалацці і вырошчвае яблыкі, атрымала абвінавачанне ў Віцебскім эканамічным судзе. У пачатку года прадпрыемства адзін тыдзень прадавала яблыкі трошкі даражэй, чым таго патрабавала дзяржава, якая адміністратыўнымі метадамі спрабуе рэгуляваць цэны. Так, на адзін гатунак яблыкаў прадпрыемства завысіла цану на 7 копеек, на другі на 1 копейку, на трэці на 28. Але агулам, як палічылі следчыя, Радуньская атрымала даход у 211 тысяч рублёў з невялікім. Матывацыю прадпрыемства зразумець можна. Яно знаходзіцца ў вельмі кепскім эканамічным стане, працуе на страты і мае шмат пазыкаў. Фінансавыя абставіны ўлічыў суд. І таму прадпрыемства аштрафавалі на адносна невялікую суму, на 422 рублі. Сам суд адбыўся яшчэ ў красавіку, але вядома пра яго стала толькі цяпер. У тым жа месяцы адбыўся суд над намеснікам дырэктара ў камерцыйных пытаннях прадпрыемства «Цяплічны». Тут сітуацыя адваротная. Максім Касцюковіч, які працаваў на пасадзе з 2015 года, наадварот занізіў цэны для асобных пакупнікоў, але суд за заніжэнне цэнаў аказаўся больш жорсткім, чым за завышэнне. Касцюковіч асуджаны на 2 гады хатняй хіміі, а таксама мусіць сплаціць нанесеныя страты ў памеры 212,5 тысяч рублёў. У гэтым выпуску мы зноў вымушаныя звярнуцца да тэмы наркамафіі. У Воршы затрыманы 15-гадовы школьнік з Віцебску. У вольны ад школы час ён вырашыў падзарабіць і не прыдумаў нічога лепшага, чым пагадзіцца працаваць на сумнеўную кампанію. Праз тэлеграм-канал ён атрымаў заданне забраць у Віцебску вялікую партыю асабліва небяспечнага наркотыка і раскласці яго на больш дробныя закладкі. Адну дозу ён заклаў у Віцебску, а потым паехаў у Воршу. Як паведамляе міліцыя, затрымалі хлопца, калі ён прыехаў у наш горад. Школьнік не паспеў зрабіць закладак у Воршы, але цяпер можа атрымаць да 15 гадоў турмы, то бок столькі, колькі ён на дадзены момант пражыў на свеце. Да пазітыўных навінаў. У Воршы атрымала развіццё керамічная майстэрня для людзей з інваліднасцю. Для яе закуплена дадатковае абсталяванне. Плануецца, што майстэрня будзе вырабляць керамічныя сувеніры. Але камерцыйны складнік мы пакінулі на другім месцы. Для людзей з інваліднасцю наяўнасць работы – гэта важны сацыяльны аспект жыцця. Людзі з асаблівымі патрэбамі часцяком
выкінутыя са звычайнага грамадскага жыцця, і справа не толькі ў наяўнасці ці адсутнасці працы, але і ў элементарнай камунікацыі з іншымі. Гэта ўжо другое камерцыйнае прадпрыемства для людзей з інваліднасцю ў нашым горадзе. Раней каля вакзалу запрацавала кавярня, дзе былі працаўладкаваныя людзі з інваліднасцю. На гэтым у нас усё. Больш навінаў чытайце на сайце orsha.eu. Для гэтага варта скарыстацца сервісамі VPN. Таксама сачыце за нашымі старонкамі ў сацыяльных сетках. Спіс прыведзены ў апісанні гэтага роліка. Мы будзем удзячныя вам і за падабайкі, і за каментары пад гэтым відэа. Зваротная сувязь дапамагае большай колькасці людзей бачыць нашу працу.